Вітанкі, сябры, ці, як кажа наша Гарэза Малпачка, чы-чы сказак падабаек. Салютик, букетик, сябры! Чаму я сёння яе ўзгадала? Таму што размова пойдзе пра нашых дзетак і пра нас. Вы заўважылі, што апошнім часам все болей і болей беларусаў шчыра жадаюць, каб родная мова гучала паўсюль. І на вуліцах, і ў краме, і на працы, і дома. Дома. Самае галоўнае – гэта гаварыць дома з роднымі і дзеткамі. Але раптам аказваецца, што гэта цяжэй за ўсё. Можна з задавальненнем падтрымліваць гутарку ў гурце нейкім там з сябрамі па-беларуску, а потым адысці ад гурта, вярнуцца дадому. І што, і ўсё, і касплей скончаны? Ну чаму так здараецца? Ну, можа, таму, што страшна, што не зразумеюць родныя, не прымуць, страшна, што сувязь парушыцца. Хаця гэта наўрад ці. Калі сувязь моцная, то яна яшчэ мацнейшай стане. Асабліва складана рашыцца пачаць гаварыць па-беларуску са сваімі дзеткамі. Ну так, матчына ж мова спачатку была адна, там, пяшчотныя слоўцы, нейкія наватворы, свае бусікі-бубусікі, а тут раптам нейкая іншая мова. О, дарэчы, а бусікі-бубусікі гэта ж чыста наша, беларуская. Буська толькі наша, у рускай яго няма. Таму 1-0 на карысць роднай матчынай мовы. Але вернемся да сем'яў. З аднаго боку страшна пачаць гаварыць. З другога, калі не пачаць гаварыць з дзеткамі, то нічога і не будзе, не спадзявайцеся, не зрушыць нічога без гэтага. Нейкае зачараванае кола, што ж рабіць? Пачніце дробнымі крокамі, па адным слоўцы, па адной гульні, па адной забаўлянцы. Ну, бацькі ж лепей ведаюць, што цікавей іх маленькім беларусам, а з малышамі дык зусім лёгка. Сарока, варона, кашку варыла, дзетак карміла. Гэтаму дала, і гэтаму дала, і гэтаму дала, і гэтаму дала. А гэтаму не дала, гэты пальчык вялікі гультайчык. Вінаваўся чаго? Пацалуй яго. Думаю, дзеткі з задавальненнем далучацца да гульні, а тата з мамай могуць прапанаваць яшчэ штосьці, прыдумаўшы нешта цікавае і новае. Было б жаданне. А са старэйшымі дзеткамі можна прыкладам вынайсці нейкія толькі вашы таемныя чарадзейныя словы. Вось я хачу, каб гэтая мышка ператварылася ў кошку. Якія мы чарадзейныя словы ведаем? Ну, напрыклад, абракадабра. Нічога не здарылася. Мусіць, таму, што словы не нашы, запазычаныя. Ну, можа, тады нешта такое ахалай, махалай. Таксама нічога. А можа, з Гары Потара паспрабаваць? Там жа цэлыя бібліятэкі гэтых чарадзейных словаў былі. Як там Вінгардзіум левіоса. Нічога не адбываецца. Зноў не нашы слоўцы, не падыходзяць. Відаць, ну ніяк без уласных наватвораў нам не абысціся. А няго што, мы не прыдумаем для ўласных дзетак? Ну, вядома ж, прыдумаем, колькі заўгодна. Я свой варыянт прапаную, а потым вы ў каментарах свае, калі захочаце. Нешта сваё, значыцца. Ну, трэба падумаць. Можа так? Бумба, буль-бомба! Во! Атрымалася, бачыце? Ура! Таму татулі-матулі, смялей. Трэба толькі пачаць, а там як пакоціць, а вашы дзеткі ацэняць, не хвалюйцеся, не стрымаць будзе. Ну і не забывайцеся дзяліцца сваёй творчасцю з іншымі. А з вами была ваша Воля на каранях і вытоках добрага канала. Бывайце!